Прывітанне, сябры! Ведаеце, з кім вы зараз павіталіся? Сапраўдным мастаком. Чаму я так вырашыў называцца? Проста мяне сёння на занятках пахвалілі. Сказалі, літары ў мяне атрымліваюцца, як у мастака. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры вечар, Буслік Рмаў. Прывітанне. Ой, Буслік, чаму ты так дзіўна апрануты? Я не проста буслік, я бусел мастак. Ого, з чаго ты так вырашыў? Мне сёння на занятках гэта сказалі. Вось яно што. Напэўна, ты штосьці вельмі прыгожае намаляваў. Ну, Магчыма, гэта быў чыйсьці партрэт? Хопіць скромнічаць, Буслік. Ой, прабач, бусел мастак. Слухай, у мяне да цябе ёсць адна просьба. О, якая? Я даўно хацела мець свой партрэт. Можаш мяне намаляваць? Не адмаўляй мне, калі ласка. Я ж твая сяброўка, так? О, безумоўна. А просьбы сяброў трэба выконваць. Так, бяры фламастары і прымайся за справу, Рмаў. Але... Хочаш сказаць, я не вельмі добра выглядаю для партрэта? Сукенка мне не пасуе? О, пасуе, Рысечка, пасуе. Можа, мне змяніць прычоску? І прычоска ў цябе цудоўная. Ты выглядаеш вельмі прыгожа. Вось і цудоўна. Тады давай гавары, куды мне сесці, каб святло падала з патрэбнага боку. Сюды ці сюды? Сунься, калі ласка, Рыся. М. У мяне ад цябе галава закружылася. Ой, прабач, я проста хвалююся. Мой партрэт яшчэ ніхто не маляваў. А можа, я намалюю цябе заўтра? Ну, калі ласка, чаму заўтра, калі можна зрабіць гэта сёння? А заўтра я ўжо пакажу партрэт сяброўкам. О, ну, добра. Давай паспрабуем. Ура! У мяне будзе партрэт! Усё, я гатовая. Сяджу і не варушуся. Нават не дыхаю. Ой, добра. Я пачынаю. Ну што, атрымліваецца, Рмаў? Ой, пачакай, Рыся, я толькі пачаў. Ой, я так хвалююся, можна ўжо паглядзець. Нельга! Партрэты так хутка не малююць. Сядзі на месцы, калі ласка. Добра, добра, сяджу. Добры вечар, сябры. Прывітанне. Добры вечар. Цімафей, калі ласка, не закрывай святло, адыдзіся крыху. Ого, а што у вас тут адбываецца? Буслік стаў мастаком. Яму сёння на занятках гэта сказалі. О, не. І зараз ён малюе мой партрэт. Цікава. Я першая папрасіла Бусліка намаляваць мяне. Калі і ты хочаш атрымаць свой партрэт, будзеш наступным. Як у вас усё сур'ёзна. А ты думаў, Буслік, ну можна ўжо глядзець. Пакуль не. Ну, калі вы такія занятыя, я пайду. Ой, не, Тимыч, заставайся. Это што такое? Дзе? Ды вось тут, дзе павінен быць мой партрэт на малюнку. Цікава, цікава. Ты гора, мастак, а ну тлумач, што гэта значыць? Ну, я думаю, Буслік хацеў напісаць тваё імя, Рыся. Так, збіраўся, але не паспеў. Нічога не разумею, дзе імя, а дзе партрэт? Справа ў тым, што мне на занятках сказалі, што ў мяне літары атрымліваюцца як у мастака, і за гэта пахвалілі. Вось яно што. А маляваць партрэты я пакуль не спрабаваў, таму я вырашыў лепш прыгожа напісаць тваё імя, Рыся. Буслік, ты падманшчык ты, а не мастак. Рыся, не трэба абурацца на Бусліка. Ён не хацеў цябе падмануць. Глядзі, тваё імя сапраўды напісана вельмі прыгожа. Я стараўся. Але я разлічвала на сапраўдны партрэт. Калі Буслік так цудоўна выводзіць літары, я ўпэўнены, што і маляваць ён таксама навучыцца добра. Навучуся. Я і прынёс сюды прылады для малявання, каб паспрабаваць намаляваць што-небудзь. А пачынаць трэба з чагосьці простага. І я так лічу. Таму я вырашыў спачатку прыгожа намаляваць імя Рысі. А калі навучуся, абавязкова намалюю твой партрэт. Ну, добра. А зараз дапішы, калі ласка, маё імя, Буслік. А навошта гэта табе? Я павешу ліст на дзверы свайго пакойчыка, каб усе ведалі, што тут жыву я, бо атрымалася ў цябе сапраўды прыгожа. Цудоўнае рашэнне, Рыся. Ты больш не крыўдуеш на мяне. Давай, давай, працуй, мастак, трмал. З задавальненнем. А мы пакуль з дзеткамі мультфільм паглядзім. Глядзіце, глядзіце, а я якраз справу скончу. О, Буслік, ты з такой адданасцю ставішся да справы, што абавязкова станеш мастаком. Ой, мультфільм, сябры. Прымай работу, Рысечка. Ась. А што? Мне падабаецца. Буслік, давай ты дапішаш сюды «Лепшая спартсменка». З задавальненнем. Але гэта Буслік зробіць ужо заўтра, бо зараз час рыхтавацца да адпачынку. Добра, сябры, бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмаў! Дабранач, жадаю самых маляўнічых сноў. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,